гады Вялікай айчыннай вайны на фронце і ў тыле працавалі амаль што 300 кінааператараў. Шмат з іх так і не вярнуліся з франтавых дарог. Па статыстыцы загінуў кожны 7-ы летапісец вайны, а цяжкія раненні атрымаў кожны другі. Аператары рызыкавалі жыццём, як і салдаты. У руках іх былі не вінтоўкі, а кінакамеры, і аператарская праца патрабавала не толькі прафесійнага майстэрства, але і асабістай адвагі. Дзякуючы іх кадрам, нашу гісторыю цяпер нельга перапісаць ці сфальсіфікаваць. Хто яны? Як здабывалі унікальныя кадры? Чыімі вачыма мы сёння можам убачыць вялікую айчынную? Іх было больш, чым лічылася раней. Сёння мы ведаем канчатковую лічбу. Іх было 5. Наша ўдзячная памяць усім ім, жанчынам-творцам, якія ў суровую гадзіну сталі франтавымі аператарамі. Марыі Сухавай, Атіліі Рэйзман, Галіне Захаравай, Галине Манглоўской, Вере Лизерсон. Товарищу Рыжикову. В блокаде погибла Сухова. Писарев пропал без вести. Пленка всех операторов погибла. Просим сообщить Москву. Находимся. Дубова просит выслать самолет и сообщить площадку. Школьников, Рейзман. Тэкст радыёграммы трагічнага зместу быў напісаны франтавым аператарам Сямёнам Школьніковым. За псевданімам Дубов хаваецца імя камандзіра партызанскай брыгады Фёдора Фаміча Дуброўскага. Да сярэдзіны чэрвеня, калі ўдалося падрыхтаваць эвакуацыю Школьнікава і Рэйзман, ужо было пацверджана, што нядаўні выпускнік аператарскага факультэта Усерасійскага дзяржаўнага інстытута кінематаграфіі Мікалай Пісараў не знік без вестак, а прарываючыся з агнявога кальца таксама загінуў. Партызанскі край прызначаны для фільма «Савецкая Беларусь». Монтажны ліст нумар 87, аператар Сухова. Эпізод 1, партызанская вёска. Паметка надвор'е пахмурнае, туман. 12-15 красавіка 44 года. Гэта апошні матэрыял, адпраўлены Марыі Сухавай у цэнтр. У снежні 43-го года, да моманту другога дэсантавання да беларускіх партызанаў, і сама Марыя Сухава, і яе сяброўка і напарніца Атілія Рэйзман, ураджэнка Мінска, і маладыя дакументалісты Сямён Школьнікаў і Мікалай Пісараў ужо добра арыентаваліся ў тым, якога матэрыялу чакае ад іх кіраўніцтва цэнтральнай студыі. Кіламетры плёнкі, знятыя іх папярэднікамі ў партызанаў на працягу другой паловы 42-го і ў 43-м годзе, выявілі тыповыя недахопы. Яны заключаліся ў тым, што ў кадр траплялі або стаянкі, або перадыслакацыі групы атрадаў. Але рэальных баявых дзеянняў, ці, як кажуць прафесіяналы, фізічнага дзеяння, у адпраўленым матэрыяле прысутнічала вельмі мала. Кадр прямого соприкосновения – это скорее чудо, это скорее какое-то исключение из общего правила, потому что такие кадры действительно, так сказать, на вес золота и даже дороже, чем на вес крови. Таким образом, они начали снимать судьбу человека, судьбу воина. Вот он идет в бой, как он стреляет. Да, действительно, эмоции передавали зрителю. И вот в этом даже достижение, может быть, какой-то операторской профессии в данный период. То, что они отраженно, через кого-то передавали смысл этого боя. Сам взрыв по себе, если без звука, он же непонятен. Кінарэжысёр Роман Кацман, які займаў высокую пасаду ва ўпраўленні па вытворчасці хранікальна-дакументальных фільмаў, распрацаваў рэкамендацыі для кінааператараў. У іх падрабязна гаварылася пра тое, на якія аспекты рэальнасці варта звярнуць увагу і як іх здымаць. Гэта быў вельмі карысны цыркуляр, які арыентаваў кінахранікёраў у бок фіксацыі дэталяў партызанскага жыцця и боевых деяний. Семен Семенович Школьников, кинооператор, фиксировал события, в том числе и бытовые. Зафиксировал то, что 1 мая 1944 года, в самый разгар операции по окружению, ликвидации этой зоны, он записывает потом, отражает в своих воспоминаниях факт того, что он, наряду с другими партизанами, их было 5 человек, ели у остова разбитого немецкого танка и рядом с горящими останками дома едят картошку из чугуна, по 2 картофельные на каждого. Нарыс аб выратаванні партызанамі дзяцей 3-14 гадоў з полацкага дзіцячага дома, захопленага фашыстамі, атрымаўся ў Сухавай і Рэйзман вельмі рэалістычным і мастацка выразным. Вядома, што аперацыю «Зорачка» кінахранікёрам давялося рэканструяваць. Здымкі выратаваных дзяцей правялі 20-22 лютага 44-го. Інакш кажучы, праз 3-4 дні пасля завяршэння рэальных падзей.
Пасля вызвалення дзеці былі схаваныя ў раёне вёскі Славені, у партызанскім тыле, у глыбіні полацкай лепельскай зоны. З кінаматэрыялу Сухавай і Рэйзман рэжысёрам Корж-Сабліным быў зманціраваны яркі кранальны эпізод, які ўвайшоў у эпічны кіналетапіс вызвалення савецкай Беларусі. Сведчаннем рэканструкцыі з'яўляюцца, напрыклад, невялікая колькасць санак, якіх на самой справе было больш за 50, і эпізод раздачы выратаваным дзецям хлеба. В нашем архиве хранятся также кинодокументы кинооператора Марии Суховой. Среди них такой интересный летописный материал, как «Операция «Звездочка». «Операция «Звездочка» проходила в конце февраля 1944 года. В данном материале мы можем увидеть освобождение детей, воспитанников Полоцкого детского дома. На гэтых фотаздымках Марыя Сухава і Ацілія Рэйзман. У перыяд іх апошняй кінакамандзіроўкі ў полацка-лепельскую партызанскую зону. На большасці фота яны зафіксаваныя разам. Выдатная экіпіроўка сведчыць аб тым, што куратары паклапаціліся пра жанчын кінааператараў. Светлыя авечыя кажушкі, у якіх не страшны любы мароз, у Сухавай і Рэйзман аднаго крою і падагнаныя па фігуры. Знаёмства Рэйзман і Сухавай адбылося ў чэрвені 1936 года, калі арганізатарам вялікага жаночага аўтапрабегу Масква-Петропавловск-Аральскае мора Кіеў-Масква прыйшла ў галаву думка аб тым, што калі прадстаўніцы слабога полу здольныя вадзіць і рамантаваць грузавікі, то і кіналетапіс аўтапрабегу таксама павінен стварыцца жанчынамі. Варта было даказаць, што савецкая жанчына ў цяжкую гадзіну здольная цалкам замяніць мужчыну. Вось толькі тарыфікаваная кінааператар жанчына ва ўсім Савецкім Саюзе знайшлася толькі адна – ураджэнка Мінска Ацілія Рэйзман. Марыя Сухава, якая, нягледзячы на шматлікія самастойна знятыя ёю сюжэты, да 43-го года лічылася асістэнтам аператара. Аднак была запрошана да каманды аўтапрабегу. Кінадакументалістка Марыя Сухава – чалавек з вельмі няпростым лёсам. Нарадзілася ў небагатай сям'і. Дзяўчынка вучылася ў школе ўсяго 2 гады. З-за пастаяннай нястачы ёй давялося пакінуць школу і пайсці працаваць. У гады НЭПа была хатняй служанкай, чорнарабочай, штампоўшчыцай у механічнай майстэрні, памочнікам лабаранта ў прыватнай касметычнай лабараторыі. У 1930 годзе на беларускай кінастудыі ёй давялося пачынаць з рабочых прафесій. Яна працавала намочыцай кінаплёнкі, потым кантралёрам АТК. У 1934-м Марыя становіцца памочнікам аператара, а гэта ўжо жывая, творчая, цікавая праца, якая дазваляе бачыць краіну і свет. Але прафесія гэта зусім не жаночая. У 1939-м на мінскай студыі кінахронікі, найбуйнейшай неігравой студыі савецкай краіны, Марыя Сухава – адзіная жанчына, якая працуе асістэнтам аператара. Документалистика совершила именно благодаря поколению новому, поколению молодых документалистов, пришедших из ВГИКа, прорыв в сторону гиперреализма, который, собственно говоря, и нужен был в тот момент. И это очень хорошо осознавало руководство Государственного комитета по делам кинематографии, который уже в 1943 году и даже, может быть, в конце 42-го, на рубеже 42-43-го четко понимало, что, руководствуясь теми каноническими правилами, сформировавшимися в конце 30-х годов, сегодня руководствоваться нельзя. Начиная с середины 30-х годов, даже среди операторов укрепилось такое поверье, во многом справедливое, что нельзя мыслить кадром. Мы снимаем не кадры. Мы в конечном счете снимаем репортажи, очерки, фильмы. Поэтому нужно мыслить драматургично. Каб пераадолець шматлікія перашкоды на шляху да сваёй мары, трэба мець моцную харызму, волю, дасведчанасць, быць гатовым да цяжкіх фізічных выпрабаванняў, спраўляцца са стрэсам і перагрузкамі. Вельмі важнымі былі асабістыя якасці. Капрызных і фанабэрыстых ніхто не любіць, а кінааператару, чалавеку залежнай прафесіі, гэтыя якасці наогул процівапаказаныя. Мария Сухова стоит особняком. Она не заканчивала ВГИК. Она не проходила вот эту школу коммуникативного братства, которая складывается во ВГИКе. Она это прекрасно осознавала, что
она находится в заведомо невыгодной ситуации по сравнению со многими коллегами, которые приходят, зная друг друга, имея дружеские и товарищеские взаимоотношения. Но она все это преодолела, потому что она была удивительным человеком в плане морально-коммуникативных свойств. Она была готова уступать лидерство. Она делала свою работу, не считаясь трудозатратами и не пытаясь помериться, кто сделал больше или меньше. Она была абсолютно не чванлива. Она была прекрасным партнером для другого оператора, потому что в такого партнера можно было верить, что он никогда не будет делать тебе заведомую гадость. Это был человек, обезоруживающий и тех людей, которые оказывались в объективе ее камеры, и своих соратников по оружию, то есть по кинокамере, легкостью поведения. С ней все было делать чрезвычайно легко. Что касается характера съемок, подходов к съемку, она тоже стояла особняком. У ноч на 7 лістапада сталіцу Савецкага Саюза накрыла мяцеліца. Утварылася воблачнасць, якая зрабіла немагчымай працу варожых бамбардзіроўшчыкаў. Парад пачаўся о 8 гадзіне раніцы і доўжыўся 25 хвілін. Ён стаў самым кароткім за ўсю гісторыю параду на Краснай плошчы. Бліскучую кінахранікёрскую інтуіцыю Марыя Сухова праявіла раніцай знамянальнага дня у дзень гістарычнага параду на Краснай плошчы ў Маскве. Пра час пачатку параду дырэкцыю студыі не папярэдзілі, і кінахранікёры дзейнічалі на свой страх і рызыку. Карыфей савецкай кінадакументалістыкі Марк Траяноўскі успамінаў, што пакуль ён з калегамі-аператарамі дабіраўся ў цэнтр сталіцы на аўтамабілі, Марыя Сухова ўжо самастойна паспела зняць першую калону байцоў, якія ішлі з парада на фронт. Чэрвень 42-го года. Марыя разам з калегамі здымае дакументальны фільм на поўдні Ірана. Брытанскія ўлады дазволілі савецкім дакументалістам здымаць нават і ў Іраку. У прыватнасці атрымалася папрацаваць у горадзе Басра, дзе вялася зборка самалётаў і аўтамабіляў, якія пастаўляліся Савецкаму Саюзу па Ленд-лізе. Фильм, съемки которого были связаны с очень большими рисками, трудностями, и в ходе которых Мария Сухова проявила себя просто блестяще, ничуть не хуже, чем ее коллеги-мужчины. Фильм «Иран» был чрезвычайно благосклонно принят и шахом Ирана Резой Пехлеви. Он подарил позолоченную пудреницу. Па вяртанні з Ірана ў Маскву Марыю Сухаву нарэшце тарыфікуюць кінааператарам 3-й катэгорыі. Яе заахвоцілі 2-тыднёвым адпачынкам, пуцёўкай у санаторый і сціплай грашовай прэміяй. Пачатак мая 43-го. Марыя Сухава разам з аператарам Іосіфам Вейняровічам і Александром Фроловым накіравана праз лінію фронту ў партызанскую аператыўную групу Уладзіміра Лабанка. Баявая кінаэкспедыцыя працягваецца 3 месяцы. Марыя Сухава здымае унікальныя кадры рэйкавай вайны, рэпартажы аб разгроме гарнізонаў праціўніка, бытавыя кіназамалёўкі пра жыццё і штодзённую працу людзей у партызанскіх лагерах. Наши кинооператоры Сухова и Рейзман спешили снять последние кадры перед выходом. Долгое время они прожили в тылу врага, снимая боевые операции партизан. Такие сложные задачи, как снимать летопись партизанскую, которую очень сложно снимать, под силу именно молодым. Съемочная группа – это живой организм, который в зависимости от поставленной задачи формируется определенными кадрами, формируется определенными специалистами. Они были как журналисты, они занимались кинорепортажем. Это была основная цель. А потом уже отдельные кадры попадали там в документальный, хроникальный, полнометражный фильм. Было дано задание снять, как в лесу делают засаду. Когда операторы, 2 женщины, молодые девушки, пошли снимать этот сюжет, конечно, с партизанами в сопровождении, и у них тоже были на плечах, помимо сумок с кинокамерой, и винтовки. Когда они сняли уже сюжет, они не могли не удержаться для того, чтобы немножечко не попугать немцев, пострелять и хотя бы немножко внести вклад в победу. И когда они вернулись, конечно, обратно в партизанский отряд, Лобанок им сделал отчет за то, что их дело снимать
как партизаны защищают Родину. Кинооператоры проходили в том числе и общую подготовку, общую воинскую и физическую подготовку. Тоже кинооператор Школьников в своих воспоминаниях пишет то, что помимо фотосъемки он использовал пистолет-пулемет Шпагина и в своих воспоминаниях отражает момент боя, где он был вынужден сражаться против пулеметного немецкого взвода и немецких разведчиков. В том числе это касалось и десантной подготовки. Можно считать, что кинооператор – это не просто служащий, но это боец, который в случае необходимости мог вести как киносъемку, так и участвовать в полноценных боевых действиях. Тематически эти документы очень разнообразны. Там чего только нету. Там и кадры диверсий на железной дороге. Там очень много кадров, на которых запечатлен партизанский быт, повседневная жизнь. Там, начиная от чистки оружия, от чистки обуви и заканчивая какими-то там бытовыми моментами, вплоть до того, чем они питались. Кадры, на которых, например, люди в немецкой военной форме сдаются в плен нашим партизанам. Датирован он 43-м годом, но мы не знаем фамилии оператора, мы не знаем толком, где это было снято. У нас есть кинодокументы, которые могли бы быть интересны для исследования. Мария Ивановна, она такой же был рядовой боец, да, как и все остальные. То есть она, допустим, когда была заслана в глубокий тыл противников, партизанские отряды, да, она жила точно так же, как и партизаны. Операторы всегда жили в полевых условиях. То есть если находятся, допустим, они в партизанском отряде, они плюс-минус разделяют досуг непосредственно солдаты. Снежень 43-го. Другая кінакамандзіроўка Марыі Сухавай і яе баявой сяброўкі Оці Рэйзман. Самалёт прызямляецца на пляцоўцы партызанскай брыгады «Жалезняк». Усяго за некалькі кіламетраў ад ляснога аэрадрома адбываецца перастрэлка. Марыя і Ацілія здымаюць баі і налёты варожай авіяцыі. Камісар партызанскай брыгады «Жалезняк» Сцяпан Сцяпанович Манковіч піша: «Падчас нашай працы ўвесь час назіраю, як Маша ўносіць прапановы, папраўкі. Дзелавіта падыходзіць да афармлення, каб гэта атрымалася, як яно было насамрэч. Пачынаюць кожны дзень з'яўляцца фрыцаўскія самалёты. Пачынаюць зрэдку паплёўваць. Часам Машу папярэджваю не высоўвацца, а яна наадварот. Ніжэй кажа, мне патрэба, і пачынае іх візаваць». Комиссар партизанской бригады «Железняк» Минской области, он в той же докладной записке писал о том, что Маша была хорошим человеком. И вот когда они отправились смотреть близлежащую деревню для съемок, которую они выбрали для операторской работы, они отправились с Машей вместе. И он хотел показать живущую в деревне семью. Но дело в том, что с началом Великой Отечественной войны все члены этой семьи, кроме матери, пожилой женщины, они ушли в партизанский отряд. Пока Манкович смотрел, осматривался по сторонам, оглянулся и не увидел Марию Ивановну. Увидел ее только в тот момент, когда Мария Ивановна уже разговаривала с этой женщиной, беседуя, сидели на лавке. Студзеня па красавік 44-го Марыя адпраўляе ў Маскву больш за 2000 метраў хранікальнага матэрыялу. У тым ліку адснятага спецыяльна для поўнаметражнага фільма з рабочай назвай «Беларусія». У канчатковым варыянце «Вызваленне советской Беларуси». Складывается впечатление, что Мария Ивановна ориентировалась все же на кадр. Но максимальной единицей ее мышления был скорее не очерк или фильм, а более малая единица, микроединица, репортаж. Она мыслила именно как хроникер. В принципе, ей не было необходимости мыслить большими монтажными формами. Она работала в больших коллективах и, как правило, с весьма опытными и режиссерами, монтажерами, и операторами, имеющими больший, так сказать, послужной список. Поэтому она делала то, что, как я думаю, что не может сделать никто, кроме нее, так тонко, филигранно, зорко, а это именно хроникерская работа. Увидеть это яркое, интересное, увидеть эту деталь, оценить ее, интерпретировать ее ракурсом, точкой съемки, длиной кадра и дать на экран. Красавік 44-го года.
Для ліквідацыі партызанскіх фарміраванняў гітлераўцамі распрацавана карная аперацыя «Вясновае свята». В своих воспоминаниях кинооператор Семен Школьников записывал то, что он находился в Полоцко-Лепельской партизанской зоне. Это одна из самых крупных зон на территории Беларуси. Внесла большой вклад в партизанское движение на территории Витебской и Могилевской областей. Он находился в этой зоне как раз во время ее ликвидации. Супраць 16 партызанскіх брыгад дзейнічаюць 5 пяхотных дывізій фашыстаў, 5 асобных палкоў, некалькі асобных батальёнаў, 135 танкаў, больш за 200 гармат рознага калібру і каля 150 самалётаў. Франтавыя аператары Сухава, Рейзман, Школьнікаў і Пісараў апынуліся ў варожым кальцы, вырвацца з якога можна толькі прарваўшыся праз ланцуг нямецкіх аўтаматчыкаў. Партызаны былі цалкам акружаныя. У цяжкіх баях прайшоў дзень, прарвацца не ўдалося. Па меры магчымасці Маша Сухава і я здымалі ўсё, што маглі. І раптам я ўбачыла нешта незабыўнае. Немцы выпусцілі сотні натрэніраваных на забойства сабак, якія пабеглі да нас. Тут ужо было не да здымак, у такім стане здымаць немагчыма. Таму я страляла ў сабак, як і ўсе, і Маша страляла з аўтамата. Гэта быў шквал агню, ні адна з іх не прарвалася, ні адна не вярнулася. Увечары нам сказалі, мы прарвемся зараз, ці ўсе мы застанемся тут. У тым лесе, адкуль мы збеглі, яшчэ шмат гадоў на дрэвах бачыліся шкілеты. Мірныя жыхары ўлезалі на дрэвы і хаваліся ў галінах, думаючы, што ўратоўваюцца, але раніцай у лес увайшлі фашысты і расстралялі ўсіх, тысячы людзей. 25 дзён вядуцца крывапралітныя баі. 30 красавіка 44-го партызаны пакідаюць Ушачы, а ў ноч на 5 мая здзяйсняюць прарыў. У гэтую ноч смяротнае раненне ў жывот атрымлівае аператор Мария Сухова. В юности ей гадалка предсказала короткую жизнь. Но прожив 39 лет, она уже забыла про то, что сказали. В 1944 году, когда в нее попал осколок, она вспомнила. И успела просчитать, где в лесу она спрятала пленку. Молодые девушки с полной амуницией, с кинокамерами, с мотками тяжелыми кинопленки, с оружием. И когда они выходили, разорвалась мина недалеко от Марии, и ей повредила живот, очень большая была кровопотеря. И, к сожалению, можно было понять, что она, конечно, не выживет. Бетонная сцяна вышынёй 11 метраў, якая расколота на 2 часткі. У цэнтры бронзавая фігура партызана. За 7 кіламетраў ад пасёлка Ушача Віцебскай вобласці, на месцы прарыву партызанскай брыгады, апошняга ўздыху кінааператара Марыі Сухавай цяпер мемарыяльны комплекс «Прарыў». З правага боку ад скульптуры партызана ўстаноўлены 33 мемарыяльных пліты, дзе пазначаны імёны 1450 герояў, якія загінулі падчас блакады і прарыву. Сярод імёнаў герояў партызан ёсць і імя Марыі Сухавай. Праз 3 дзесяцігоддзі пасля вялікай перамогі у размове з Семёнам Школьнікавым адзін з партызанаў, які выйшаў з акружэння, сцвярджаў, што быў сведкам таго, як Марыя Сухава пасля блізкага разрыву міны атрымала цяжкае раненне ў жывот. Як быццам менавіта яго паміраючая Маша прасіла застрэліць яе, каб пазбавіць ад далейшых пакут. Ці была выканана гэтая апошняя просьба, застаецца невядомым. Лаўрэатам сталінскай прэміі Марыя Сухава стала пасмяротна за актыўны ўдзел у стварэнні першага паўнаметражнага фільма пра партызанаў «Народныя мсціўцы», які выйшаў на экраны ў жніўні 43-го года, і на прэм'еры якога ў Маскве тады яшчэ жывая Марыя разам з Семёнам Школьнікавым распавядала шматлікім гледачам пра сваю выдатную прафесію.